Шчыра скажу, гаспадарства, калі Лукашенко 2 ліпеня пачаў распавядаць пра трохразовую спробу забойства Рыгора Азаронка, што яго нібыта хацелі завесці ў чарговы падвал Гомельскай вобласці і адрэзаць па дарозе ці там на месцы язык, што быў напад на расійскую радыёлакацыйную станцыю Вілейцы, што шкодзілі лесагаспадарчай тэхніцы, не поверыў ні разу. Пацвердзілі маё меркаванне сюжэты ў дзяржаўным тэлебачанні, якія, на жаль, па доўгу працы мушу глядзець. Але вось учора грамадска-палітычная дзеячка Вольга Карач у сваім стрыме распавяла, што частка праўды, такая некая зерне праўды ў тым, што казаў Лукашенко, нібыта ёсць. Што такое так званыя атрады грамадзянскай самаабароны і ў чым сутнасць іхная дзейнасці, спрабаваў я даведацца ў чалавека, который, відаць, найбольш інфармаваны з усіх у беларускай інфармацыйнай прасторы. Уласна, спадарня Вольга Карач, добрый дзень. Паглядзеў ваш учорашні стрым і пра так званы тэракт, пра спробу напада на Азаронку, так разумею, у вас інфармацыя паболей, чымся агучвае Александр Григорович і СМІ, як дзяржаўныя, так і недзяржаўныя. Давайте вось гэта пачнем. З гэтай прамовы, так, што была агучана Лукашенкам, што праўда, а што не? Ну, ведаеце, мне у гэтай ўсёй гісторыі вельмі дзіўна тое, што нават тут Александр Лукашенко так і не змог сказаць праўду. Зразумела, ён у сваёй прамове 2 ліпеня казаў шмат лухты, асабліва пра нейкія тэрарыстычныя там, не ведаю, там атрады ці групоўкі, якія быццам бы недзе спяць, і вось яны павінны прачнуцца і гэтак далей. Ну, зразумела, што ніякіх тэрарыстаў у Беларусі няма, як няма вагнераўцаў, як няма там 150 джипаў і гэтак далей. Гэта дакладна лухта. Лухта таксама гэта тое, што Азаронка хацелі забіць, ніхто яго не хацеў забіць. Гэта таксама дакладна. Ну і яшчэ вельмі важна тое, што яны пачынаюць чамусьці, вось мне вельмі дзіўна чаму, яны пачынаюць прыпісваць гэтыя справы людзям, якія ў гэтых справах зусім не бралі ўдзел. Напрыклад, спадар Сасноўскі, ён не мае дачынення вось менавіта да Азаронка, і там яшчэ вось спадарыня Матвеева таксама узгадвалася, яна таксама не мае ніякага дачынення, але чамусь яе ўзгадалі, і мы ўжо размаўлялі з мужам спадарыні Матвеевай таксама, таму што атрымоўваецца, што, ведаеце, вось вельмі паўтараецца сітуацыя з тэрактам у 2011 годзе, калі просто пахваталі там нейкіх, ну, скажем, па-народнаму левых людзей, да, якія не мелі ніякага дачынення, таму што шукаць, ну, таго, хто штосьці там зрабіў, няма там часу, ці няма прафесіяналізму, невядома што. Але я разумею, што все-таки некая зерне праўды ў тым, што казаў Александр Григорович, было, так? На гэтым пэўная праўда была. Але не сказаць, што там, ну, дзяржаўная прапаганда так дзіўна працуе. Она там бярэ палову праўды, палову неправды і неяк так дзіўна міксуе, таму што і таму атрымоўваецца такая, не ведаю нават як сказаць так, ну нават не лухта, да? Ну, тое, што ў прынцыпе, калі вось гэта глядзіш і чуеш, думаеш, божачкі, што гэты чалавек нясе і навошта. Таму пэўная праўда была. Да прыкладу што? Да прыкладу забойства, канешне, Азаронка, але пэўная гісторыя звязаная з Азаронкам і пэўныя планы на яго былі. Ну добра, калі мы ўжо так пра Азаронку. Вы казалі, што з яго хацелі нібыта злосна пажартаваць, так? Так. З языком. З языком, так? І як гэты жарт меўся бы адбывацца? І хто меўся бы яго зрабіць? Я не кажу, натуральна не пра імёны, так? Не называем нейкія прозвішчы ніякім выпадку. Ну, ведаеце, таксама лухта тое, што Азаронка хтосьці хацеў весці ў Гомельскую вобласць. Я не ведаю, чаму Гомельская вобласць стала раптам такой фантастычнай, такім месцам, ведаеце, Беларусі фантастычных апавяданняў. У Гомельскі падвал, ці погреб, ці яшчэ што-небудзь. Не, зразумела, што ніхто Азаронка не павёз бы ў Гомельскую вобласць, тым больш у багажніку там машыны, тым больш там, не ведаю, як там казалі, звязаны, ці штосьці яшчэ. І тым больш там, ну, ведаеце, там нажніцы і пісталет. Калі ёсць пісталет, навошта нажніцы? Ну, просто смешна нават, да? Але такі злы жарт павінен быў быць, так. Я чаму не хачу яго раскрываць, бо ён мне так падабаецца,
в прынцыпе як ідэя, што я у прынцыпе хацела б, каб гэта, скажем, ідэя, гэтая задумка ўсё ж такі рэалізавалася. Таму хацела б не раскрываць падрабязнасці, таму што ўсё ж такі ёсць пэўныя планы гэты жарт давесці да лагічнага канца. І ўсё ж такі прадэманстраваць грамадству, што насамрэч павінна было адбывацца. А ці гэты жарт пагражае здароўю Азаронка? Ну, скажем, ён не пагражае жыццю Азаронка, гэта дакладна. А да той же зноў жа кавалку праўды, так, што была в гэтай прамове. Вы в сваім стрыме казалі, што станцыя ў Вілейцы, так, Расія адзін з двух расійскіх аб'ектаў на нашай тэрыторыі, яна пашкоджаная. Ці гэта сапраўды так? Ну, па маёй інфармацыі, гэта так. Я удакладню, вы казалі, што заклікалі Александра Лукашэнку паказаць, маўляў, фоткі непашкоджанай станцыі, а вы тады пакажаце свае, тое, што ёсць у вас. Бок у вас ёсць нейкія матэрыялы, которые пацвярджаюць? Так, матэрыялы ёсць. І я чакаю, пакуль Лукашенко пакажа свае. Ён кажа, што нічога не было, но не было, так не было, пакажы, што ўсё ж такі все нормально. Усё ж такі мы лічым, і гэта для нас вельмі прынцыпова, што Владимир Путин і наогул сама ідэя саюзнай дзяржавы пасля 9 жніўня 2020 года, ну, нават не 9, скажем, 10, пасля таго, як Владимир Путин павіншаваў Лукашенка законнай перамогай, яна проста страціла ўвесь сэнс. Таму што не можа быць так, што людзей забіваюць, людзей закідваюць гранатамі, людзей страляюць, і пасля там кіраўнік быццам бы партнёрскай дзяржавы выходзіць і забойцу віншуе вось так у прамым эфіры. Зразумела, што гэта не першы раз, але ўсё ж такі мы лічым, што гэта была пэўная такая чырвоная рыса, якую Владимир Путин перайшоў, у тым ліку са сваёй фінансавай падтрымкай. І мы лічым, што тое, што Владимир Путин працягвае падтрымліваць Лукашенка, гэта ненармальна, і мы хацелі б гэта паказаць, што беларускі народ не згодны у, скажем, пэўных асобах, так, ці пэўных групах, там не ведаю як, і беларускі народ паказвае гэтую незгоду. Все ж таки хотел бы вернуться до пытання. Вы кажете, хотел бы попросить конкретно. Вышка одна з вышак, это все ж таки вайсковы аб'ект, так, іх некалькі гэтых радыёлакацыйных вышак. Ці яна была пашкоджана? Ці яна была было? То бок вы хочаце сказаць, што адной уже нема? Вельмі моцна пашкоджана это. І у вас ёсць гэтыя фотаздымкі. Дай пытанне, чаму вы іх не апублікуеце? Бо ведаеце, фотаздымкі цэлых вышак, іх хапае, а сведчанняў таго, што штосьці там пашкоджана, гэтага дакладна яшчэ ніхто не бачыў. Ну, ёсць жа незалежныя журналісты. Вось прапанова нашай Ніве, якая там заўсёды піша нейкія дзіўныя рэчы, з'ездзіць на ваенныя аб'екты, зрабіць гэтыя фотаздымкі. Чаму не? Мы пакажам свае. Праца незалежных журналістаў трошки ускладнёная апошнімі гадамі у Беларусі, тым болей, што гэта ўсё ж такі ваенны аб'ект. Не, насамрэч у нас ёсць пэўныя фотаздымкі, але ведаеце, гэта такая гісторыя, якую хочацца так трохі расцягнуць, скажем, у тым ліку у публічным прасторы. Мы пачакаем рэакцыю Лукашенка, мы пачакаем, што ён там будзе рабіць, казаць, і скажу ізноў-такі, што ўсё роўна гісторыя не скончылася. Гаворка ідзе пра так званы чат агульны атрадаў грамадзянскай самаабароны. То бок ён існуе, ён дзейнічае, то бок тое, што казаў Лукашенка, ж ён ёсць, ён іх меў на ўвазе. І ці гэтыя дзеянні з вышкай у Вілейцы, жарт над Азаронкам, ці гэта іхнага аўтарства, удзельнікаў гэтага чату? Так, менавіта, ведаеце, у Беларусі шмат што адбываецца, што не трапляе па нейкіх дзіўных прычынах у публічную прастору. І ёсць розныя людзі, розныя ініцыятывы, розныя арганізацыі, якія дзейнічаюць, у тым ліку атрады грамадзянскай самаабароны, і калі казаць пра жарт над Азаронкам ці казаць пра вышку ў Вілейцы, то, зразумела, менавіта гэта іх аўтарства. Але я б хацела сказаць, што там няма ніякіх мадэратарак, грамадзянак Расійскай Федэрацыі, таксама не ведаю, адкуль гэта Лукашенко ўзяў, і хто гэтае спадарэнне, няма нават ніякіх ідэяў, хто бы гэта мог быць. Ведаеце, не хачу, цяжка мне знайсці назву для атакі на вайсковы аб'ект замежнай дзяржавы, не хочацца это называць...
Ось такі жартаўнікі. Вы лічыце гэта жартам, так? Але цяпер все ж таки людзі затрымліваюць. Махаць па пальцах, глядзіце. Людзі затрыманыя, іх, магчыма, будуць уласна вінаваціць у гэтых жартах. Ці далей за жарты штосьці плануецца? Якая мэта гэтых атрадаў самаабароны? Ведаеце, тут два пытання ў адным пытанні. Першае пытанне, на каго у чым вінаваціць. У нас нават зараз 40 тысячаў чалавек, якіх ужо вінавацілі невядома ў чым. Яны заплацілі штрафы, ці адсядзелі колькі там ужо сотен гадоў, да, по 15 сутак. І таксама невядома, колькі людзей знаходзяцца пад крымінальным пераследам, таксама невядома за што. Вось Віктору Бабарыху учора далі 14 гадоў, таксама, на мой погляд, абсалютна невінна. Зразумела, што за любое дзеянне ў Беларусі будуць кагосьці сажаць і кагосьці арыштоўваць, калі яны не могуць знайсці, скажам, людзей, якія гэта зрабілі, яны будуць хапаць там нейкіх левых людзей, якія проста шлі там у краму ці яшчэ што-небудзь. Просто такая рэальнае жыцця, у якой мы жывем. Па-другое, вось калі казаць пра атрады грамадзянскай самаабароны, так, яны, як і ДНС, і буслы ляцяць, і там іншыя моладзевыя, не толькі моладзевыя ініцыятывы, яны робяць пэўныя акцыі, напрыклад, штосьці там, знішаюць там камеры, там відеаназірання, ці вось часам бывае там рэльсавыя нейкія там рэчы, ці шмат чаго, у прынцыпе, усялякага рознага, і мы нават задумаліся, як зрабіць так, каб пра гэтыя акцыі ведала больш людзей, і не толькі пра іх, таму што, ведаеце, шмат людзей, якія дагэтуль лепяць налепкі, дагэтуль робяць там пэўныя пікеты, не толькі там у лесе дзесьці, да? Ці робяць такія акцыі, але яны проста не трапляюць у публічную прастору, менавіта з-за таго, як вы вельмі правільна казалі, што зараз, на жаль, незалежных журналістаў таксама арыштоўваюць, і не за тое, што яны робяць, а за тое, што яны пішуць, і таму іх не так шмат, і атрымоўваецца, што ось уся інфармацыя, якая ідзе, яна такая трохі, я б сказала, аднабокая, і не все, што адбываецца збольшага, не все, што адбываецца ў Беларусі, оно трапляе ў нейкія навіны. Лепіць налепкі і атакаваць ваенныя аб'екты трошкі розныя все-таки рэчы, маім меркаваннем. Скажыце, а якое вось вы так... Вы шмат пра інфармацыю... Пра гэта паразмаўляем. З аднаго боку вы правы, што налепкі і атака на ваенны аб'ект рэчы розныя, а адказнасць аднолькавая. Паглядзім яшчэ, абвінавачанне тым, хто нібыта гэта зрабіў, не выстаўлена, але глядзіце, вы маеце шмат інфармацыі пра дзейнасць гэтых атрадаў, а якім чынам вы з імі звязаны? Гэта цікава, вось тут такая сітуацыя, хто ж скажа праўду, да? Спадзяюся, што вы. Чаму усе гэтыя жарты, назовем гэта так, чаму яны робяцца? На сённяшні момант Лукашенка, на жаль, застаўся суб'ектам публічнай палітыкі, і беларускі пратэст у пэўным выглядзе гэтую суб'ектнасць страціў. Мы з'яўляемся аб'ектам уплыву, таму нейкія там дзядзькі, у тым ліку Пуцін, Байден сустракаюцца і абмяркоўваюць Беларусь, але там няма, напрыклад, прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, і ніхто нашу думку наконт Беларусі і лёса Беларусі не пытаецца. І вось гэтыя жарты, у тым ліку з Азаронкам і з Вышкай, яны павінны прывесці у першую чаргу да таго, каб беларускі пратэст пачаў вяртаць сваю суб'ектнасць. Даруйце, але все ж таки хацеў пачуць адказ на пытанне, так, якое вы маеце асабістае дачыненне да атрадаў самаабароны? Скажем так, я іх ведаю. Вы іх ведаеце? Да. І ведаю нават людзей, якія там ёсць. Таму скажу, што няма там грамадзянак Расійскай Федэрацыі ніякіх. І не было. Але ці гэтыя атрады, яны нейкім чынам супрацоўнічаюць з іншымі дэмакратычнымі сіламі, да прыкладу, з офісам Святланы Ціханаўскай, не ведаю, з народным антыкрызісным управленнем? Вось мне гэта невядома, таму што у сітуацыі Беларусі, калі, на жаль, вельмі шмат нейкіх зліваў інфармацыі і гэтак далей, я не задаю тых пытанняў, якія проста мяне не датычацца. То бок ёсць група ці групы, которые сапраўды
которые сапраўды паводле вас мало того, што там знішчалі або неяк пашкоджвалі сельскагаспадарчую або лесагаспадарчую, так казаў Лукашенко, тэхніку, меліся нейкім чынам пажартаваць за супрацоўніка СТВ Азарёнка, што, магчыма, неяк бы пашкодзіла ягонаму здароўю і больш за тое, не пашкодзіла жыццю, гэта важна. І заатакавалі военны аб'ект Расійскай Федэрацыі, так, радыёлакацыйную базу ў Вілейцы. Так, але разумееце, вось калі мы кажам пра шкоду здароўю, вось у прынцыпе любы стресс таксама шкода здароўю, да? Калі чалавек там баяўся, хваляваўся, ну таксама шкода. Тут вельмі цяжка ацэньваць, але жыццю спадара Азарёнка дакладна нічога не пагражала. Зразумела. Дзякуй вялікі за ваш час. Да, вам дзякуй вялікі і да пабачэння. Што ж, спадарства, калі верыць Вользе Карач, то сапраўды існуюць нейкія групы, которые пашкодзілі расійскі военны аб'ект. І гэта спадарыня Вольга лічыць жартам такі ўчынак. Антэна была ці то знішчаная, ці то пашкоджаная, а ёсць нібыта фотаздымкі, але іх нам не пакажуць. Азаронка забіваць не збіраліся, збіраліся таксама пажартаваць. Так разумею, з размовы даволі жорстка. Гэтыя групы, калі яны існуюць і сапраўды да чагосьці звыжэагучнага датычныя, то яны наўрад ці маюць нейкае дачыненне да штабу Святланы Ціхановскай ці Народнага антыкрызіснага камітэту. Прынамсі, гучна пра гэта ніхто не кажа. Каму верыць, спадарства, вырашайце самыя. Для вас працаваў Всеволод Шлыкаў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.